Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і мне радасна, што пасля не працяглага перапынку гэтым разам, як звычайна у нас бывае, што колькі месяцаў не завітвае ў студыю, абыходзіць нас бокам, а гэтым разам, ось бачыце, не прайшло і тыдня, які зноў рады вітаць у нашай студыі Еўрарады палітычнага аглядальніка, аналітыка Віталія Цыганкова. Прывітанне наших гледачоў. Памятаеце, я ж прыслаў тебе, што там в тваім размове са Шрайбманам было а вот теперь трэба Цыганкова спросить. Я не знаю, в якой сувязі это глядач это написал. Я стал нават глядзець, думал, вы там меня абмяркоўвалі, аказалася не, просто так вось глядач чамусьці палічыў, што цяпер трэба для раўнавагі. Ну, але тут важна не толькі тое, што глядач напісаў, але тое, што Цыганкоў гэта мне пераслаў, як намёк. Ну, я намёк зразумеў, бачыце, і ён у нас у студыі. Але яшчэ пра намёкі, калі ўжо на тое пайшло. Апублікавалі сёння ўначы інтэрв'ю Лукашэнкі амерыканскаму блогеру, вось гэтаму Супер Марыо, і там таксама ідуць намёкі пра тое, што вось там у Амерыцы мяне не хапае. Вось я б Трампу просто ў вочы сказаў, як нельга рабіць, як трэба рабіць і гэтак далей. Як думаеш, зразумеюць намёкі неназванага мной пакуль, але адразу па стылі пазнавальнага аднаго палітыка у дачыненні да Трампаў? Ну, я трошки, значыць, калі раптам хтосьці падумае, што я, можа, недастаткова так свежа выглядаю, але думаю, все нормально, но але тым не менш я не спаў, уначы чакалі гэты інтэрв'ю, паколькі было аб'яўлена, што варшаўскім часе в 0:30 яно выйдзе, і думалі паглядзець і адразу зрабіць інтэрв'ю з экспертам, дамовіліся з Антонам Пеньковскім для Свабоды, але сидзім, чакаем, няма, і толькі 2 гадзіны па варшаўскім часе оно з'явілася. Ну, я паглядзел его ў 3 лёг, а всем прачнуўся і зрабіў это інтэрв'ю, якое можна зараз бачыць на сайце, то бок спаў 4 гадзінкі, але ў усялякам разе інтэрв'ю паглядзеў. Не сказал бы, што там нешта сенсацыйнае, но але давайте прааналізуем, для чаго гэта Лукашенко. Відавочна, ён хоча выйсці на амерыканскую аўдыторыю. Узялі такога блогера. Я, ну, як ты мне прадстаўляеш, што даволі, ну, так сказать, сачу за гэтай амерыканскай павесткай, гляжу там за нейкімі галоўнымі героямі Твиттера. Гэтага блогера я не ведаў. Ось не ведаю. Сорамна ці мне прызнацца, а можа быць, на самой справе гэта кажа пра гэтага блогера Наўфала. Паколькі, ну, там, умоўна скажем, о всех асноўных, там, Тукера, Рогана, там, Бена Шапіра, там, кого заўгодна. Ну, гэта прафесійныя, фактычна, журналісты. Так, ну, сталі уже, да. А ён, ну, умоўна, все яны выраслі таксама з блогераў свой час. Бен Шапіра, які стварыў цяпер імперію, такую кансерватыўную СМІ, ён был звычайным каментатарам, блогерам, асабіста, без всяких прывязак. І гэты, чым ён стаў, можа быць, прыцягнул увагу Менска, што ён, яго Трамп часам перадруковаў, Трамп, кажу, Маск часам перадруковае, а Маск это адразу там 50 мільёнаў праглядаў. Вось. І цікавая была першая ж рэпліка, калі Лукашенко кажа, ну, цікава, што вас сподвигла, так сказать, со мной пагаварыць, а гэта кажа малады блогер в адказ. Ну, мне таксама цікава, чаму вы вырашылі со мной сустрэцца, літаральна так. То бок, адкуль я раблю выснову такую відавочную, што гэта явно была ініцыятыва Менску, вось, взять такога. Ну і вось явно, што Лукашенко хоча выйсці на амерыканскую аўдыторыю не праз гэтыя так званыя мейнстрімныя СМІ, которые не любяць не толькі Лукашенко, а не любяць і той же Маск, і той же Трамп, которые фейк-ньюс одну неправду кажуць, а вось праз такога нефармальнага блогера, які, ну, данесе месседж Лукашэнкі без крытыкі, без незручных пытанняў. В прынцыпе, так і адбылося. Ясна, што это малады чалавек, в адрозненні там ад Стіва Розенберга з BBC, который давно працуе ў гэтым рэгіёне. Які ў тэме, а гэты просто не мог на хлусню адразу нешта там апеле. Так, ён не спрабаваў. Ён зачытаў свае падрыхтаваныя пытанні, яны былі такія, ну, даволі жвавыя, не сказал бы, каб яны былі нейкія камплементарныя, но гэта явно не было манера, так сказать, канфліктнага інтэрв'ю ці
інтэрв'ю з мэтай дабіцца чагосьці, злавіць на чымсьці. Нет, гэта такую мэту не ставіл, ён просто задаваў такі дастаткова, ну, скажем, пытанні, якія не патрабавалі канфлікту і нейкага сутыкнення думак. Вось, так што вось гэтым тлумачыцца менавіта выбар такога чалавека. Ну і праглядзеўшыся інтэрв'ю, мне нават ввогуле пачатку здавалася, што Лукашенко был нейкім лявы першыя хвіліны, там, типа, што вам трэба, так. Ну, а потым взяў себе в руки і больш уже стаў распальвацца, стаў больш-менш актыўна себе паводзіць. Але не сказал бы, што ён нешта такого радыкальна новага нагаварыў. Сапраўды, гэта, ну, найперш жаданне, ну, выйсці на амерыканскую аўдыторыю і спадабацца новай адміністрацыі. Ён там хваліў Трампа не раз і ў самых розных аспектах. Перш за ўсё, з пункту гледжання, што Трамп можа дасягнуць міра на украінска-расійскай вайне, вось, і па іншым аспектам. Але што цікава, што ты ўжо згадал, да, ён Трампа расхваліў, але пры этом казал, а я вось параіў бы ему, што не трэба рабіць. Ну, як заўсёды. Гэта ж вот яго любімы стыль, куды не паехаў. У Арменіі ён раіць, як там што трэба рабіць армянскаму ураду. У Манголіі ён нават раіў, як ім трэба, што тут рабіць. Ну, як же ж Трамп без яго справіцца? Да, і вось Антон Пеньковскі добра сказаў у мяне в этом інтэрв'ю, якое я уже представил, што Лукашенко всім раіць палітыкам, як ім трэба паводзіць, што рабіць з адным выключэннем, акрамя Пуціна. Вот Пуціна нічога не раіць, бо, відаць, разумее, што не то, што ён такі не кантралюе сябе. Не, ён все кантралюе, калі трэба. Але тут ён параіў Трампу, што не трэба нападаць на Кітай. Вось, Трамп такі паўсюль маладзец ва ўсім, але вось, што б я яму сказаў, не трэба. Он так сказал, цікава, што Кітай гэта ж не мы, не Беларусь, не Россия, маўляў, посерьезнее люди, чем тут какая-то Беларусь. Не мы тут какая-то шушера. Беларусь, Россия, да. Вось. Так само мне так выклікала такую увагу. Ну і адначасова бачыш, як хітра прагнуўся перед Трампом і прагнуўся перед Китаем. Паколькі, ну как гэта не выкарыстаць такую магчымасць. Таварыш Сі таксама, можа быць, пакладуць нейкую дакладную запіску, пакажуць ему, як ён нават з амерыканскім, для амерыканскага СМІ, нельга называць амерыканскі блогерам, ён там нібыта аўстралійскі блогер аўстралійскага грамадзянства, ну, просто он працуе на амерыканскую аўдыторыю пераважна. Вось. І таварыш Сі адначасова пакажуць, што вось какой хороший Лукашенко, і не забыл лишний раз сказаць, што Кітай вялікі, і на яго нападаць Амерыцы не трэба, это будзе самой вялікай памылкай. Слухай, я просто вот цытату, там шмат было хвалебных слоў у бок Трампа, конечно, там крытыка пэўна, ну як крытыка пэўных рашэнняў, што вот наконт газы, можа быть, ён там паспяшаўся, нешта там і ўсё, але я просто працытую, калі ён разважаў про тое, як Трамп прайграў Байдену. Ну, по меркаванню Лукашенко ён-то не прайграў, насамрэч это Трамп выйграў, але потым пайшлі судовыя працэсы. Асудзілі не толькі тых, хто Капітолій штурмаваў, але і самого Трампа цягалі па судах. Я ўвесь час рабіў заявы пра тое, што гэта ніякая не дэмакратыя, гэта нешта страшнае. І як вось на гэта рэагаваць беларускаму слухачу, які выдатна ведае, што ніводныя выбары лукашэнкаўскія прэзідэнцкія не абышліся без пасадкі апанентаў Лукашэнкі на той ці іншы тэрмін у турму. Ну, рытарычнае пытанне. В сваім імкненні дагадзіць Трампу ён, безумоўна, узгадаў гэтыя вынікі выбараў 2020 году і то, што Трамп іх аспрэчваў, і не то, што аспрэчваў, а ён далей сваёй дзейнасці, ну, ажно да цяперашняга дня заяўляе не раз, што, так сказаць, его перамогу скралі там, ну, хаця лічбы паказваюць, што там даволі вялікая была розніца, не было там на межы там некалькі мільёнаў, і сапраўды шматлікія судовыя працэсы, якія ў розных штатах, там такая сістэма в Штатах падавалі на вынікі гэтых выбараў, яны не закончились на карысць Трампа, нават там, дзе, ну, былі чырвоныя штаты і, умоўна скажем, чырвоныя суддзі, маецца на ўвазе прыхільнікі рэспубліканцаў. Так што так, Лукашенко все-таки, ну, разумел, што ён кажа, ён нават как бы не хавал асабліва, што хоча вось менавіта Трампу дагадзіць. Я думаю, ўсёй сваёй рыторыкай і ўсёй мэтай гэтага інтэрв'ю. Ну, але акрамя таго, давайте яшчэ нешта заўважым цікавае, бо
то, что мне кинулася в вочы, самае апошняе было пытанне, то что раз уж ты кажаш, что нам беларусам як на это глядзець, мне здаецца, это было таксама даволі важнае, калі гэты блогер пытаецца са спасылкай на нейкага свайго беларускага знаёмага, это відаць той самы адсутнасць ведаў пра Беларусь, і он кагосьці свайго рэальнага беларускага знаёма спытал, і той папрасіл задаць Лукашенку такое пытанне: ці гатовы вы перагарнуць старонку і дараваць ім тым, хто там выступаў супраць вас у 2020 годзе. І Лукашенко кажа літаральна так: мы гэта робім, гэта моя задача, мы это робім. Бачыце, какой мирный дядуля, который вот думае, как же тут всем зараз дараваць, побольше вызваліць. А что было літаральна 3-4 дні назад, калі Лукашенко заявіў там, выступаючы перад прызначаючы міністраў, так, понеделок, 2 дні назад, про тое, что у тебе там в министерстве еще есть некоторые люди, которые идейно не такие, як мы. І ты там іх абараняеш, маўляў, только ён можа зрабіць гэты там фільм ці гэтую там мастацтва. Вось, так вот, таких не было, не павінна быць людзей, которые чымсьці адрозніваюцца ад цябе, сказаў ён міністру культуры. То бок, калі сотні разоў людзі задаюцца пытаннем, там, адкуль рэпрэсіі можа быць, ну, некаторыя людзі, хто сумнеецца, можа быць, там, сілавікі неяк шмат на себе бяруць і уже выйшлі з-пад кантролю, робяць рэпрэсіі, якія іх не просяць, то вот лішні раз Лукашенко показал, что это ён дае самы галоўны стратэгічны загад працягваць рэпрэсіі. Это ж не тое, что там каб міністэрствах і паўсюль, каб не было таких людзей. Это ж не значит, что іх просто выганяць з працы таких людзей. Это звычайна маецца на увазе, калі іх злавілі за нейкую актыўнасць у 2020 годзе, то это звычайна і нейкія справы крымінальныя часцей за ўсё. Так что тут ён для амерыканскага гледача какой он мирный, хочет перегарнуть сторонку и всех даровать, а реальность зусім іншая. Ну так, то есть одна справа, это нешта не демократычна судзіць і асуджаць тых, хто штурмаваў Капітолій, а хто паставіў лайк под якім допісам, які крытыкуе Лукашенку. Хто там напісаў нешта сам, хто падпісаны на экстрэмісцкія нейкія там СМІ кшталту Свабоды, Белсаты ці Еўрарады. Вот тут злачынцы, вось гэтых к нахцю. А што, ну штурманули Капітолій, падумаеш, по прынцыпу у нас таксама на Чырвоную плошчу можа выйсці любы і крычаць там Рэйган, што даже. Ну, конечно, гэта разлік на тую амерыканскую аўдыторыю, сусветную аўдыторыю, которая не можа ведаць всех гэтых падрабязнасцяў, а мы часам, ну, со сваім беларусацэнтрычным поглядам на свет нават не ўяўляем, наколькі людзі, ну, в розных краінах мало ведаюць про тое, што адбываецца Беларусі, наколькі яны ведалі там, умоўна скажем, 2020 годзе некалькі там, нейкі час, некалькі можа тыдняў. Тут нават в Польшы часам уражваешся незнаёмым там палякам нешта пагаворыш, там умоўна скажем, таксіць, там на футболе гуляюць, такія пытанні задаюць вот пра рэпрэсіі, не ведаюць там, ці ёсць у вас у Беларусі свая мова. Ну такое літаральна. Вось. Так што, канешне, гэта был разлік на такую аўдыторыю. Зараз мы ўсе тут для Беларусі все гэта раскладзем по палічкам, дзе Лукашенко хлусіў, а дзе не, але ты там, ну, не ведаю, не глядзеліш лічбы пасля того, як наче это інтэрв'ю выйшла, ты умоўныя мільёны, якія паглядзяць гэта. Ну, я думаю, што, дарэчы, ну, каго ўвогуле там асабліва можа цікавіць Лукашенко, не думаю, што там уж так много будзе праглядаў, хаця, канешне, гэты блогер так цікава прадстаўляў гэта інтэрв'ю, менавіта прывязка да Пуціна, да вайны, што ці шкадуе Путин про то, что он напал на Украину, и вот про гэта адказы его ближайший союзник Лукашенко. Ясно, что калі ты вынесешь заголовки самого Лукашенко в Твиттер американский, никто не догадается, что это. А тут, ну, калі про Путина, вось, на фоне там нейкай войны в Украине, гэта, ну, привязка до нейкіх больш гарячых тэмаў. Вось, что еще цікава, ён там говорил, что таксама некаторыя беларускія СМИ уже вынесли в заголовок про тое, что вось гісторыя с Прыгожиным, и маўляў, что я такую роль сыграл, что не публічна мне там и ЦРУ, и МИ-6 мне падзякавалі за то, что я вот такую роль згуляў. То бок, разумееце, чаму? Бо Прыгожин рвался до ядерной кнопки. Вось, а атрымліваецца, ну, хто, як не Лукашенко, наш супермен в чырвона-зелёным плашчы,
выратаваў свет ад ядерного апокаліпсіса. Ён спыніл Прыгожина, і за гэта Ми-6 і ЦРУ прыслалі ему такія граматы. Падзяку. Ён павесіл все на сцяне там под чырвона-зялёным сцягам. Падзяка ад ЦРУ, ад Ми-6 за то, што выратаваў свет ад ядернай катастрофы. Ад нямецкай разведкі там ці выведкі ці вот нямецкай не было, только ад этих двух. Хер Лукашенко. От нямецкай не ставіць іх только Ми-6 і ЦРУ сур'ёзныя там. І што цікава, що ён таксама гаварыў, што я готов уже быў, калі все это пачалося і невядома чым скончыцца, уже рыхтавалі мы падраздзялення, свае самыя лепшыя, самыя боездольныя сілы спецыяльных аперацыяў кінуць на абарону Москвы. Вот не сошлось, так бы он бы еще бы кинул этих неких там 100 десантников, ці, может быть, 500, и заявлял бы, что он выратовал бы Россию вот в литеральном сенсе, только белорусскими десантниками. Ну, але только не дошло до гэтага, и он, в принципе, уговорил Пригожина не тянуться до ядерной кнопки, а то бы тот вот так пошел бы там в Кремль, там дошел бы там, встрел бы Путина, сказал бы, отдай чемоданчик. Пригожин сказал. Ты все одно его не можешь убирать. Ты все равно не для того его носишь, тебе свой чемоданчик с скалом там, да. И конечно, именовито забрал бы. И вот как мне Лукашенко, который его спыніл, все б так и отбылось. И потом все это зразумели ЦРУ и Ми-6 и прислали ему подячный лист, как мы уже ведаем. Калі ўсё ж таки до Украины вяртацца, ну мы не тое, что ён там как бы, ну укпіў Трампа, што ну што ты там гаворыш про 4% у Зеленскага, а пра вось гэтыя словы про тое, что ну я ж не ведаў про то, что Путин збіраецца. Цікава, чарговы раз. То есть перад гэтым он Соловьём разліваўся про там 2-3 дні Зеленский приползет, если что, а потом оказывается не ведаў, и потом что, кто, это куда. уже официальная версия давно для Заходу. Я тут не пры чым. Нас тут не было, меня тут не стояло, я не виноват, он сам пришел. Гэта так. И ввогуле там мяжа у нас такая, что на Захадзе я не браўся яе бараніць от мигрантов, что тут на поўдні. Ну, яны ж свядома кто хочет танки ехать, едут. Пасля уехали назад в Москву, але чамусьці бац, повернули на Киев и пошли на войной. То бок вот гэта, что я не ведаў, але ну ён шчыра сказал, что я не ведал, але калі бы ведаў, я бы не оборонял Украину. И, ну, выкатил свои претензии звычайные, что вот Украина нехорошо поступила, объявила нам санкции еще ранее, чем Европа. Вось. Хотя нам, коли мы это слухаем, так само все это так довольно гучить, ну, неоднозначно. Как бы Украина весь час мы обвинувачиваем, что некие шашни с Лукашенком протягивая, вымушенно протягивать и до початку войны, и после. До початку войны купляла там все, что можно, товароразворот там был довольно великий, никаких там санкций Украина не вводила, вот что-то его заклинило, не спробовали журналисты. Ну, одиное, что, здаецца, что было, что они на авиаперелеты увели санкции, и все. Такие как бы не моцные, экономичные. Ну, але карацей, вот я шчыра сказал, что, ну и галоўнае, калі ж мы перешли на украинский трек, галоўнае, что в этом интервью приезжайте ко мне в Беларусь, как там песня, просим милости, милости просим. Вось, дорогие мои Трампы и Путины. И москали, да. И москвичи. Ну, я цитую песню. Нет, там москвичи. Москвичи, да, ну да. Вось. Ну, одно другое. С тем, что знов запросил всех, и это, ну, выдае его соправное. Ну, я думаю, он сам разумеет, что это маловероятно, но але ж запросить. Причем Песков уже сказал, что для нас налепшее место, да. Я разумею, але запросить, ну, за гэта за спрос не б'юць, як кажуць по-руску. И карацей, да, приезжайте все, мы тут будем посередниками, дадим найлепшее место для перамоваў, и тут Трамп, так сказать, стоячи на березе Свіслачы, подпіша вечный мир. Ну, гэта зразумела, што гэтага не будзе ні як вечнага міра, ні да берага Свіслачы для Трампа і гэтак далей. Але ўсё ж таки, якая канчатковая мэта пераследуецца Лукашенком? Ну, зараз там как бы там можа быць паспрабаваць вот показаць сябе перад Трампом, што ёсць такі Лукашенко. Трамп, прыгадай, там у 19-м годзе да мяне нават вот твой пасланнік прыязджаў, але канчатковая мэта і што? Ну і што? Ну гэта як бы
ну, па-першае, ён дастаткова практычны чалавек, все-таки ёсць не гледзячы на всю манілаўшчыну разумення, што некаторыя рэчы немагчыма дасягнуць, але закінуць все гэтыя воды наконт перамоваў і наконт свайго стаўлення да Трампа і наконт таго, што его захад цэніць і ЦРУ з МІ-6 яму, так сказать, граматы віншавальныя шлюць. Гэта пра тое, што ён можа быць карысны захаду. Не забывайце пра это спроба впісацца в тую новую рэальнасць, якая пачалася, можа яшчэ больш працягнуцца з нейкімі намаганнямі Трампа на украінска-расійскім дыпламатычным фронце. І ў гэтай новай рэальнасці Лукашенко, конечно, імкнецца засталбіць, што называецца, сабе месца, каб пра яго не забылі, каб яго не ігнаравалі, і спрабуе быць карысным для ўсіх. То, што ён карысны для Расіі, гэта ён даўно 100 разоў усім даказаў. Ён хоча паказаць, што ён можа быць нейкім чынам карысны і для захаду. Але все-таки это чалавек больш такого тактычнага мыслення, дзень прастаяць, ноч пратрымацца. Ніколі ён не мысліў там стратэгіямі на дзесяцігоддзі, на гады. Так што тут таксама вось такое тактычнае мысленне. І што горш не стане, калі ён дасць інтэрв'ю, нагадае пра сябе, пахваліць Трампа, скажа пра свае пазіцыі. Можа быць, все адпаведныя там структуры ў дзярждэпартаменце пададуць адпаведную запіску вышэй, што вось ёсць такі Лукашенко, который вас любіць. А Трамп, калі улічваць все-таки нейкія і не толькі стратэгічныя, але і асабістыя якасці, скажем так, мягка, вельмі падуладнай да ліслівасці. Тут хорошая відеоролик глядзел, дзе Трамп разоў 10 подобрали, кажа: да, Путин сказал про меня, что я гений. И что, я буду отмовлять? Мне все кажут: давай отмовлять теперь. Нет, я не буду отмовлять. Сказал человек правду, что я гений. И чему я повинен от этого отбиваться? Мало что Путин. Он сказал, что есть, что я гений. И такая подборка таких цитат. И Лукашенко скажет, что Трамп гений. И различивая, так сказать, на отповедные, скажем так, подяки в неким сенсе. Бачишь, не только Путин, не только ближайшие поплечники Трампа, любяць пра, так сказаць, тут пра лапідарнага генія мы таксама пачулі выказванне. Можа, праўда? Я, дарэчы, тым сэнсе, што люблю ацэньваць аб'ектыўна людзей, магу менавіта в дадзеным выпадку толькі прызнаць, што Зенон Станіславович Пазняк, на кого ты намекаеш, ён паслядоўны, ён не адмаўляецца ад сваіх поглядаў в сувязі з тым, што зараз адбываецца. І в той час, калі Трамп робіць такія рэчы, которые цяжка абараняць, ён спрабуе іх все-таки абараніць. Апошні допіс такі дастаткова, ці не першы раз такі не лапідарны, а вельмі такі грунтоўны, вельмі вялікі, з мноствам аргументаў. Звычайна Пазняк абмяжоўваецца больш простымі, скажем, не скажу, што там прымітыўнымі, но больш, скажем, простымі аргументамі в сэнсе, што вот это відавочна, а тут ён такую пабудаваў схему. І я ж кажу, я ставлюсь да гэтага з павагай як да паслядоўнасці чалавека, які спрабуе рэчы, которые непрыемныя, все-таки патлумачыць у рамках нейкай сваёй агульнай карціны каштоўнаснай. А вот гэтыя нейкія прыватныя рэчы, которые вылазяць з яе, яны, можа быць, вернуцца в эту агульную карціну. У меня ж таксама ж в пэўным сэнсе такая сітуацыя, што я заўсёды казаў, што я больш прыхільнік рэспубліканцаў ЗША, чым дэмакратаў. І тут перавага ж тым, што ты глядзіш і што горш, да, не бывае ідэальных палітыкаў. І то, што вся эта, скажем, ёсць нейкія рэчы унутры палітычныя, ёсць замежна-палітычныя. Тут сістэма прыярытэтаў. Што для нас важней? На нейкі момант становіцца, я, ведаеце, калісьці прыдумаў такую фразу, ці можа феміністка любіць Трампа. Можа, калі это ізраільская феміністка. І так і было, калі для ізраільцян важней была падтрымка Трампа, менавіта Ізраіля. І там нават, конкретные феминистки писали, что вот мне это важней. У нас в житті розные, для нас самое важное, вот як люди ставятся, политики розные для Лукашенки, и альбо до российско-украинской войны. А где-нибудь люди в іншай частцы свету, яны просто гэта не ўспрымаюць як нейкі важный, скажем, фактор, что нам это вельмі дзіўна. Они будут до тебе ставиться, як ты ставишь до конфликту на Шри-Ланки, там, ці конфликту в Бирме, там, ці канфлікту в Нігерії паміж хрысціянамі і там мусульманамі.
а ты скажешь там, ты мало что про это ведаешь, они скажут, ну, ганьба тебе, и вовле ты не человек, коли про это не ведаешь. Это все равно, как нам человек какой-нибудь скажет, что он ничего не хочет ведать про российско-украинскую войну. То бок, столько шмат слоев, коли людям приходится выбирать, что важнее в некий момент, вот, як зараз там, например, для нас, для многих, нават люди, якія, ну, скажем, были так само больше прихильниками, там, умовно скажем, таких правых ці ліберальных каштоўнасцяў, што бліжэй да рэспубліканцаў, на маё перакананне, яны зараз вымушаны больш за ўсё рэагаваць на стаўленне Трампа да замежнапалітычнай дзейнасці, да Украіна-расійскай вайны. І гэта перабівае ўсё астатняе. То, што ён можа быць правільна ці неправільна робіць там внутры, ці наколькі былі горш дэмакраты, але то, што зараз робяць Трамп з Украінай, это, конечно, выклікае ўсіх, ну, абурэнне, сорам, самыя розныя словы, Хотя, конечно, все так вот это выкидать, все, что все капец всему, и свет закончился, как многие пишут, и, так сказать, пойти остается одно, только лечь умереть, как это в песне Высоцкого, я не схильный. Слухай, я все ж таки вернуся до гэтай тэмы, тому что яна мне у тым ліку падаецца, ну, такой для нашай беларускай супольнасці дастаткова цікавай, не ведаю, важнай, не важнай, но цікавай. Ўсё ж таки аргументацыя, якая ёсць у вялікім допісе спадара Зянона, пераканала ў чым-небудзь цябе асабіста? Ну, часткова яна справедливая в тым сэнсе, што Пазняк заяўляе, што Трамп мысліць катэгорыямі больш стратэгічнымі, як ён там кажа, нават мысленне на десятгоддзе. Да, на десятгоддзе. І дзейнічае з гэтага пункту гледжання. Тут я магу з ім пагадзіцца, што гэта, напрыклад, это зноў-такі ўласціва Пазняку, а гэта не заўсёды ўласціва людзям, якія ўспрымаюць інфармацыю там сённяшняга дня, і там га-га-га, што-небудзь такое... Гопники запросили там Зеленского в овальный кабинет. Ну, вот это что не то, что отворочивая одразу, а люди нават, которые, умовно скажем, антитрамписты, калі анализовали гэтую размову, и я таксама долго молчал, ничего не выказывался, но поглядел ты 50 хвилин, но для тых, кто поглядел, неважно, як мы цалкам, может быть, супраць Трампа и за Зеленского, за Украину, безумоўна, але ну, факт в тым, што паглядзець эту размову абсолютно таким аб'ектыўным поглядам, менавіта ён, скажем так, Зеленскі нарывался на конфликт. Ён пярэчыў, ён перапынял. Ну, яго поставили перад умовай, ты мусіш подпісаць вось гэтую дамову. Так, это іншае, да, можа ён правильно пярэчыў. А ён кажа, а дзе гарантыі бяспекі? Так, якія гарантыі бяспекі, нам трэба металы. Вот это отделять трэба, скажем, можа ён приехал для того, каб пахерить эту дамову, не подпісаць ее. И гэта, ну, так сказать, можа быть правильный крок с пункту гледжання того, як ён себе вот для этого приехал, повел. Але не заявляйте тады, что вот приехали и завели его в пастку. На самой справе они, конечно, долго терпели все эти наскоки. Сказал бы одразу, я приехал ничего не подписывать. Сказал бы одразу, что... А тут же еще оказалось, что, по-перше, розныя были, ну, злівы уже в CNN, там, что, по-перше, до этого была 40 хвілін размова такая, где он таксама асабліва там не пагаджался. И потом, нават после этого, еще посланники Трампа приходили до Зеленского, казали, что, может, все-таки... помиримся, типа там, ну, карацей, все выглядало, что ён не хотел. Але гляньте, в чым сэнс ягонага гэтага, ну, скажем, паводзінаў, что ён вот вернулся, и Европа вся проявила солидарность, сказала, что выдадим зараз 1 мільён танков, 2 мільёна гармат. Это нібыта, да? Прыгожа ізноў-такі фотачкі, гэты саммит в Лондоне, а на самой справе ёсць цытаты, я их рыхтавал, но не буду глядзець, сэнс тым, што і Стармер, і Саркозі кажуць, а давай-ка ты, Владимир, паспрабуй яшчэ раз с Трампом. Вернуться в Вашингтон и по-хорошему поговорить. Весь этот запал Европы на самой справе, да нет, как-то мы все-таки не справимся сами. А давай-ка ты еще раз все-таки вернись и по-хорошему поговори. Вот гляди, мы так само у нас критикуют, там, например, того же Стармера, там, матюкая, там, Маск, Англию. Приехали, спокойно говорили, Стармер, дипломат, професійны палітык, 5 хвілін казал, як Британія удзячна, так сказать, США, невядома за што, в адрозненне ад Украіны намного менш, але гэта так, як, ну, яны вырашаюць, што трэба паводзіць з Вашингтонам в цэлым і з Трампам канкрэтна. Ну,
калі ты паехал каб не падпісаць это пагадненне добра ну тады я не разумею в чым стратегія зараз і украінскія депутаты там пишуць і сам Зеленскі уже фактычна сваім этим допісам да сказал ну дезавуировал можно сказать свои паводзіны сказал что давайте еще раз мы все-таки Великая Америка нам патрэбна ну тады трошки ну незразумела я не хочу ніякія канспіралогіі хабая зараз что типа его там дэмакраты подгаварылі альбо ён решил что так ну вот менавіта таким чынам можно добиться свайго але сэнс тым что ну больш прэтэнзій конечно до Трампа который да ён хоча добиться миру это его по-першае ну там асабістае эго по-другое абяцанне перед амерыканскімі выбаршчыкамі которые ён той рэдкі чалавек который в принципе выконвае это яшчэ першы тэрмін показаў гаворыць то что выбарчай кампаніі говорил он то выконвае да і ён этого хоча але что ж ты пачал толькі один бок примушаць это знаешь то что он робіць называется примушение до миру да фраза такая которая помним расейцы придумали калі яны на Грузію напали ты давай примушай Россию каб мы бачили там вось там что-то санкции ці яшчэ что-то на этом накірунку нічога не бачым только ж ты примушаешь Украину там пагражаешь зброю и уже де-факто абмежоўваешь поставки зброі которые спыніліся все для того каб ён пошел все-таки на дамову так покарать ну так трэба ж скажем уравнаваживать нейкіе дзеянні іх наступствы ёсць такая в шахматах ну да приходится как шахматысту пагаворка ну такой афаризм шахматны что часам можа ён жыцця взяты но в шахматах ён прысутнічае что часам пагроза мацней чым за ее выкананне это той вариант калі вынікі пагрозаў таких і паводзінаў могуць быць горшымі чым калі б яны нават былі выкананыя ну я не ведаю як это все будзе развівацца далей але ну занадта скажем вот в сваім жаданні ну привесці Украіну до мирного процессу Трамп робіць надта рэзкія крокі скажем мягко ну да мы яшчэ не бачылі сустрэчы Трампа с Путиным под камеры каб паглядзець там як что хто будзе паводзіць як рэагаваць і якія умовы самое галоўнае ставіцца кому і что але яшчэ важно скажу что раней гаварыў что ёсць некалькі вариантаў ведаеце як в інтэрнэце на картинках вот вы гэта робіце вы ідзеце туды альбо ну такое знаешь калі вы гэта і любое ёсць вяртанне что ёсць вариант да до поўнай перамогі як я называю украінскія танки на Чырвонай плошчы і калі вы гэты вариант ну добра выбираеце гэты вариант але но все пераконваюцца что на сёння ён нейкі не зусім рэалістычны можа быть ввогуле нереалістычна можа быть недастаткова захад прыкладае для этого намаганняў можа быть ён же захад не воюе как бы там расійская прапаганда не казала ён дапамагае Украіне воевать а само НАТО не воюе з Россией каб яно воевало з Россией может былі бы же там танки на Чырвонай плошчы но яно не хоча воевать паколькі Россия ядерная держава і тое что Россия нападае на Украину ну захаду толькі спрыяе не воевать з Россией а дапамагаць Украіне адбіцца ад гэтага агрэсіўнага нападу так что нават у гэтым сэнсе як можна чакаць что пакуль Россия воюе з Украінай а не з захадам не з НАТО навряд ці как могуць украінскія танки оказаться в Москве то бок это малаверагодны вариант і значыць калі это малаверагодна значит что вариант нейкага замірення в гэтым варианте не можа быть такого замірення каб спадабалася Киеву ну і в пэўным сэнсе Москве значыць як казаў правильно Зеленскі про Трампа ты ж казаў Трамп про мир с позиции силы так было это по-английску там strength по-моему да і сапраўды тады ну давай с позиции силы как-то примушай Россию до миру что ты занялся этой Украиной она и так в принципе готова ну але Трамп лічыць он падмануты что Украина на самой справе не готова ён хоча миру а Украина не готова ну тут пытанечка ці сапраўды і ну я кажу все эти конспирологи зараз в Украине столько паўставала людей которые украинские патриоты а пишут все это супраць Зеленского мы бачым все это в социальных сетках в украинской прессе что типа что ты нарабіў ты ввогуле несеш нетку адказнасць за краіну это не то что нейкие там не ведаю русские там а в Украине много просто людей обираются тебе шашечки альбо ехать тебе важно каб Америка ведаеце я же такі таксама
ну, просто побытовая фраза, человеку сказать 100 разоў, што ён свиня, так ён на 101 раз і захрукае. То бок не трэба кожны раз там несці, в тым ліку там на Трампа, может быть, наадварот, трэба притягивать, сказать ему: нет, там, Дональд, ты ж хороший, ты ж за демократию, ты ж за Украину. Ну что вы там его там фашистом, там, кто там еще, кем его там называют, диктатором там. Ну, он послухае, сапраўды захоча стаць можа. Ну, это ж какая-то, ну, это ж реально, ну, это пытанне ў тым, вам что, вам просто прокукарэкаць нешта, ці вам хочется некого выніка. Калі бачыш все это допісы ў сетках, разумееш, что 90% хочется прокукарэкаць. Ну, а мне, напрыклад, хочется выніка, я-то на его ніяк не ўплываю. Но сваім, ну, раз уж ты меня запросил в некім аналізе, я менавіта шукаю тыя шляхі, якія могуць прыйсці да добрага выніку для Украіны, для дэмакратыі, для Европы. Ну пакуль што некая добрага выніку не відаць, асабліва з улікам таго, што Расіі как бы там ніхто не ніякіх умоваў не выстаўляе, ну прынамсі мы пра іх не ведаем. Што там Лукашенко сказаў, ужо вяртаючыся ізноўку да этой тэмы? Ніякіх міратворцаў не будзе. Што Путін жа хоча міра, што ён спачатку как бы напаў, но ён же не думаў, што гэта у такую маштабную вайну перарасце. Да, і тады ўжо калі ўбачыў, што такую маштабную вайну, то ён уже захацеў міра. Не, ну хочаш ты міра, так выведзі адразу туды, адкуль прыйшоў, туды ідзі. Ну тут же няма пытання ў тым, што хто вінават, хто, хаця да, у некаторых уже з'яўляюцца там в Амерыцы, там, ну для нас няма пытання. Для нас пытанне, як это закончыць, і хацелось бы закончыць полной паразай России. Ну хотелось бы. Мало что нам хочется в жыцці. Таким чынам ты вот что-то у мяне такое адчуванне, что ты не бачыш такого у паводзінах Трампа вот увогуле нейкай там стратэгіі далёкай, мысленне на десятигоддзі. Чё ты все до пазняка? Я просто до таго, что понимаешь, до гэтага часу кагосьці, хто там таксама будаваў свае нейкія там бачанні, планы, спадзевы, до гэтага часу папракаюць словамі мудры Путін, а ці будуць у неўзабаве папракаць іншых лапідарным геніем Трампа. Гледзіш, як скончыцца, тут как бы мы не мудрый Трамп будзе вот это як папрок. Гледзіш, як скончыцца, і калі скончыцца ну чымсьці зусім нехарошым, конечно, людям будут вспоминать, что вы яшчэ в 25-м годзе там что называется, за Трампа там стояли, и там Пазняку, и іншым это вспомнить. Бо ну трэба ж рэагаваць все-таки на тое, что люди робяць. Вот, ну умовно скажем, таксама я люблю бытовые всякие, ну это сейчас философия, ну умовно скажем, женился, там замуж вышла женщина за человека, а потом он оказался и нехороший, там, не ведаю, здрадживал, и бил там, и люди пытаются, я, так что ты не бачила, что брала? Там, а вот люди меняются, брала с кветками, с признаниями в кахании, стоянием на коленах, цудовный был человек, а потом праз 5-10 гадоў там стал зусім іншым, біць стал и нехорошими справами займацца з іншымі жанчынамі. Ну, что тады, она виновата? Там, ці, не знаю, той же муж про женщину, которая таксама стала такой. Ці просто той человек змянился, и трэба менять да его стаўлення, паколькі ён стал зусім іншым. Ну, так и в палітыцы. Ну, не павінна быць таких, ну, скажем, автоматычных вот ну пристрасцей он назаўжды. В этом сэнсе ёсць ну нейкія прыхільнасці да нейкіх ідэалогій, ідэяў, каштоўнасцяў. А часам людзі, которые гэтыя каштоўнасці ну ажыццяўляюць, ці яны становяцца іхнімі ну тварам, то гэта заўсёды чалавек будзе недасканалым, будзе рабіць то, што ну як напрыклад, калі ж ты вспомніў, я таксама гэты прыклад хацеў прыводзіць, ну пра БНФ, да, в 99-м годзе. Там же не было ніякіх каштоўнаснага падзелу, калі падзяліўся БНФ на БНФ і то, што стала КХБ БНФ, кансерватыўна-хрысціянская партыя БНФ через Пазняком. Фактычна галоўная каштоўнасць была якая, што там в КХП все, ну на той момант 99-м, можа далей трошки, не было ніякіх там ні па дэмакратыі, ні па Расіі, ні па стаўленню да Лукашэнкі, ніякіх разыходжанняў прынцыповых. Яны падзялілись па галоўным прынцыпе, што там все потым 90, ну 99, 100% галасавалі за Пазняка на всіх з'ездах, а там в этом БНФ
кожны з'езд мянялася кіраўніцтва 50/50, то бок людзі в прынцыпе былі розных падыходаў жыццёвых. Адны прыхільнікі больш такога правадырскага тыпу, калі наш лідар ён ва ўсім мае рацыю, другія вось такого дэмакратычнага, мы кожны год лідара зменім, і нягледзячы на это, што мы весь час зніжаем сваю папулярнасць, это то бок часам сапраўды асобы становяцца важней, чым нейкія скажем структуры сістэмы, якія яны атаясамліваюць. Так і тут Трамп на сёння стаў як асобны чалавек трошки больш важным, чым вся, скажем, структура, ці там амерыканская дзяржава, ці рэспубліканская партыя, з якой ён, скажем, атаясамліваецца. Зараз жа так уже кажуць, што это уже не партыя рэспубліканская, гэта партыя Трампа. І мы бачым, як людзі, якія падтрымліваюць Украіну, зараз пры гэтым павароце Трампа, той же знакаміты сенатор, подскажешь, как его, Линсли Грэм, да, Грэм, который там украинский сяг в кабинете имел, после этого эпизода в Белом доме с Зеленским сказал, что Зеленский нехороший, и это соромно мне за его. То бок... Зараз изноўку там нібыта пачаўка уже там больше сімпатыі. Я думаю, что это была эмоцыйная реакция з усіх бакоў. І гэты эпизод трэба запомніць, забыць в сэнсе як мага хутчэй. А гэты ж соцсеткі только раздуваюць. І перайсці зноў, да, хай другі раз паспрабуе, можа быть не Зеленскі, хай прыедзе там нейкі прадстаўнік Украіны. Вось, але просто каб выйсці на гэты трек не перашкоды, каб Амерыка не перашкаджала в Украіне перамагчы, дапамагала, бо то, што зараз робіцца спыненне этой дапамогі, калі просто падумаць, што ты пакрыдался на Зеленского, за это ты спыняешь дапамогу, это ж просто сором. Прымуць его да перамоваў нейкім іншым чынам, а не жыццём людзей на фронте. Слухай, такі яшчэ момант. Як ты думаеш, от калі раптам що ж таки дойдзе, бо нібыта там ужо кажуць, сведчанне про тое, што без Амерыкі ніяк, трэба мірыцца, Зеленскі паедзе, падпішуць вот і гэтыя дамову пра выкапні, потым магчыма нават нейкія падпішуць спыненне агню, там часовыя пераміры ці яшчэ што-небудзь. Якія гэта наступствы можа мець для Беларусі? Вечнае пытанне, так сказаць, ці патрэбна, так сказаць, працяг вайны Лукашэнку. Я, дарэчы, вот з гэтым агульным меркаваннем... А тут ёсць два моманты, да. То есть два трекі. Давай, тут ты працягні гэта, але не забывайся і пра тое, а для дэмакратычнай Беларусі. Спачатку я па важнасці. Да. То есть там потым для дэмакратычнай больш важна, так што... Так, все-таки для Беларусі, да, афіцыйнай спачатку, для афіцыйнага Менска. І тут я магу сказаць, што я не могу намацаць яшчэ такую свою цвёрдую пазіцыю. Мне могу прызнацца, што не падабаецца вось гэты такі агульна прыняты пасаж, што вось працяг вайны патрэбны Лукашэнку, ён только з этого і жыве. Акрамя того, что лишний раз куснуть Лукашенко, который, так сказать, как Трамп увособление зла, но в значно большей ступени, я не бачу тут логичных ему мотивов, что ему повинно подобаться протяг этой войны. Подобаться, не подобаться, но это выгодно с пункту гледжання з вайсковых заказов. Загружено все прадпрыемствы. Окей. Чаму яны загружены? Бо до войны яны, не то, что яны, а беларуская экономика працавала на Европу, 25-30% экспорту шло в Европу. З-за войны ввели санкции, пришлось нечто придумлять, стали працаваць на Россию, шить им там военную форму, альбо нават выпускать снаряды и іншыя смертоносные рэчы. Это как бы не от хорошего жыцця. И калі война скончится и з-за войны введенные санкции раптам адменіць, Беларусь зноў з задавальненнем будзе прадаваць свой калій и нафту в Европу. Вось, потому что з калія бомбы не зробіш, з усяго астатняга ўжо перафарматавалі вытворчасці. Так это вот раз перефронтовали, так хутка и может перефронтоваться, скажем, назад. Экономисты кажут, что калі адменятся санкции, белорусский экспорт вернется на тыя ж 25-30% за год-два. Вось, паколькі основа гэта не нейкая там высокая технология, основа это нафтопродукты и калий. Просто это не трэба складана. Правильно, а вот прадукцыя іншых пераважнай большасці прадпрыемстваў, як то гэтыя там умоўныя камунальныя
камунаркі там ці каментэрны, якія шылі некія калічныя касцюмы ці выпрадукоўвалі яшчэ нешта, которое нават беларусам не трэба было, не кажучы ўжо пра захад. Яны зараз з задавальненнем у 3 смены працуюць, шыюць парцянкі расійскім гэтым акупантам. Ну да, ну в этом сэнсе вось ёсць аспект войны эканамічны, але ну можа быць больш важны палітычны, што пакуль все-таки уявіце, вот калі б Мар і Лукашенко спраўдзілись і нейкая мірная дамова была падпісаная в Менску, ці просто мірная дамова і там прысутнічае Лукашенко, паціскае руку там Зеленскому, Трампу, ну не знаю, Зеленский ці захоча. Вот, то есть, конечно, такі варыянт ему был бы, ну, палітычна больш патрэбны. І все-таки мы разумеем, что при всім там словах про старэйшего брата і все астатняе, то тая ступень залежнасці ад России, якая атрымалась в выніку 2020 года і войны 2022 года, яна Лукашенко не патрэбна, она его не радуе, яна его не задавальняе, яна его цягаціць. Вось это то, что ну ніколі он до этого не імкнулся, это то, супраць чего он шел там весь 15-19 год, налаживаючи адносіны з Захадом и с Усходом, с Китаем. Зараз застался только Китай, который он таксама облизывае менавіта для нейкай раўнавагі з Россией. Вот. А тут все-таки можно будзе облизывать яшчэ і Трампа, а не только, так сказать, товарища Си, и гэта будзе ўраўнаважваць гэты ўплыў России, які, ну, безумоўна, намного больше, і чым нават мы думаем, калі там нейкага сілавого міністра Лукашенко, ну, паводле всіх звестак, не можа прызначыць без згоды России. І ён іх прызначае, і ён это разумее, і ён, конечно, ад іх весь час баіцца нейкай фігі. Это просто, што яны такія все там прымітыўныя, што не могуць саарганізавацца і што-то прыдумаць супраць яго. Але тэоретычна это стварае сітуацыю для такого варыянта. Слухай, я трошку вярнуся там наши папярэднія эфиры яшчэ нават да выбораў Трампа. Памятаеш, мы с тобой абмяркоўвалі гэтую тэму, што амерыканскае грамадства у пэўнай ступені стамілася ад вот левай павестачкі дэмакратаў і гэтак далей. І гэта сапраўды так. І мне в Амерыцы таксама не адзін раз казалі людзі, што ну, как бы пэўныя моманты паддасталі. Але сёння мы маем, часу прашло не шмат, но вот это вот правая повесточка Трампа, такое адчуванне нават трампістаў паднапружваць пачынае. Ну, і наколькі далёка ўправа яна можа пайсці да... Вивек Равасмани — это такі, ну, американец індыйскага паходжання, который быў в пэўны момант там нават кандыдатам ад рэспубліканцаў, і ён казаў, ну, прэтэндэнтам на кандыдацтва, і ён казаў, што гэта амерыканская рэвалюцыя, мы не згодныя на дробязі. Вось он, адзін з такіх ідэолагаў вот этого всего магіі этой Make America Great Again. І нават мне здаецца, што так занадта моцна взяли. Ну, тут же ёсць розныя рэчы. Вось это ж не пакажуць, вот CNN недавно глядзел, там гэта рашэнне Трампа, што мужчыны, біялагічныя мужчыны не павінны ўдзельнічаць у жаночым спорце, 79% амерыканцаў падтрымалі. То есть и демократы, и республиканцы. Бо это оно нормальное, логичное. Вось. И во внутренней политике есть вось менавіта такие рэчы, за якіх там Трампа и выбрали, вот то, что называется повесточка, гэта палітыка ідэнтычнасці, якая всіх дастала, паколькі яна збірае Амерыку, разбірае роўнасць паміж людзьмі, калі важней становіцца там твоя раса, там сексуальная арыентацыя, а не твои дзелавыя якасці. Вось гэта, ну, паліткарэктнасць с этим трошки звязаная. Гэта, ну, вот эта трансгендерная повестка, которая, ну, таксама людзей здзіўляе, ну, так бы ніхто не супраць рабіць аперацыі, але, ну, па-першае, калі вы что вы до детей лезете, это ж нават уже Европа вся на челе со Швецией. Я это с одной американской передачи так глубоко не цікавился, но убачил, что там американский ведущий либеральный, мой любимый Майер, и он показывает там посылки на все европейские законы, которые давно уже приняли, что до 18 годов это не повинно быть, ну, это трансгендерная операция, или детей не повинны быть.
вся Европа фактычна прыняла, как-то это незаўважна прыйшло. А в Амерыцы там в дэмакратычных штатаў працягваюцца дыскусіі, што вот дзеці яны маюць права, то есть яны не могуць там не галасаваць, не піць піва там, нічога, сэксам займацца, а вот трансгендер аперацыі, калі дзіцё захоча, не гледзячы на жаданне бацькоў, это трэба рабіць. Ну, ясно, что больше американцев гэта трошки здзіўляе и абурае. Вот ты попросил пералічыць тыя как бы пытанні повесточки, которые найбольш абуралі паводле социологии большасць американцев. Ну, а что правая повесточка, калі внутренняя, в чым тут самое страшное, что они стали скарачаць надто много там бюрократии, что скарачаюць нават тое, что нельга скарачаць. Слухай, ну со своей правой повесточкой унутры ЗША хай яны робяць што хочуць по великому рахунку. Гэта іх права, да, но мы вяртаемся до замежнай палітыкі і до вот этого вот Маска, не будем вот марсианина, который приезжает и падтрымлівае АФД. И что это? Ну да. Падтрымлівай у сваіх штатах кого хочешь, какаіншчыкаў, марыхуаншчыкаў, марсианшчыкаў. Что ты лезешь сюды? Не. А потым нам рассказываюць, што нельга лезці ў справы іншых дзяржаў. Ты можешь договориться, что европейские политики не повинны падтрымліваць Светлану Тихановскую, что это вмешательство в внутренние справы Беларуси? Одна справа падтрымка, а другая справа агітацыя падчас выбарчай кампаніі за. Ну, я супраць, конечно, мне не спадабалось много чего в Маске из-за того, что он за АФД выступил, но я просто сам принцип, чаму замежные грамадзяне, слухай, калі все были выборы, первые и другие Трампа, там вся европейская политическая элита выказывалась за демократов супраць Трампа. Яны вмешивались в право Америки таким чином. Как бы никто им рот не затыкал. Все наказали, мы не любим Трампа, мы любим Байдена. По-моему, это было весь час. Так что чему тогда обораться на обраточку? В тым же самым абсолютно, в тым же самым сэнсе. Я тут не бачу ніякого порушення ніяких таких, ну, правил ці што. А то атрымліваецца, што парушэнне только в один бок, да? Вот за хороших можно выступать, а за кепских нельга. А вот Трамп, Маск выступил за кепских. Ну, это неприемно, но он в этом сэнсе не порушил некие правила гульни, которые для всех однольковые. Ну, в прынцыпе лагічна, да. Слухай, давай яшчэ один момант. Затое пасля гэтага вот пікіроўкі, скандала, непаразумення, кожны по-рознаму называе у авальным кабінеце, дэмакратычныя сілы Беларусі по-рознаму адрэагавалі на гэтую ўсю сітуацыю. Мы даволі аднолькава, все выступили за да, Украину. Только, да, за Украину, только как бы узровень, можа быть, рэзкасці выступу быў розны. Вось Латушка там конкретно там ледзь там тут нават з пэўнай крытыкай дзеянняў Вашингтона выступіў. А увогуле, ну, как бы, ну, с таких, нават не ведаю, як тут правильно сказать. Практычных меркаванняў. Да, з практычных меркаванняў, наколькі увогуле гэта правильно было рабіць. Складанае пытанне. Я не хочу, может быть, чтобы іншы стал бы все тлумачыць нейкімі матэрыяльна-прагматычнымі прычынамі. Таму я вот это вот слово і не ўжыў. Я не буду. Я, па-першае, не маю таких дакладных дадзеных, хто там больш падтрымлівае наши дэмакратычныя сілы. Но, конечно, ёсць такое агульнае меркаванне, ну, скажем мягко, что пераважна все гэтыя дапамогі, которые звязаны з дапамогай дэмакратычным рухам в розных краінах, яны пераважна робяць тымі структурамі, которые бліжэй да ліберальнай ідэалогіі дэмакратычнай партыі ЗША, скажем так. Тым больш, частка, безумоўна, дапамогі, она ідзе з Европы, которая, зараз пераважная большасць антитрампаўская. Вось, і ў гэтым сэнсе. Але, я лічу, што людзі выказалі тое, што яны сапраўды думаюць, як Зіноў Станіславович Пазняк, скажем, застался трампістам і тлумачил это чаму, хотя ён і за Украіну, но тлумачил, як можна быць і за Трампа, і за Украіну, паспрабаваў тлумачыць. Так і нашы дэмакратычныя сілы, безумоўна, там трампістаў мала, там больш прыхільнікаў дэмакратычнай партыі, калі казаць пра гэта. Іншая справа, што я сапраўды думаю, ці трэба было вот тут так рэзка выступаць. Можа быць, яны думаюць, што, так сказать, да Трампа далёка, і все гэта не дойдзе, а нам бліжэй Европа, нам бліжэй Украіна, і мы павінны гэта выказаць. Я не то чтобы супраць выказання сваёй пазіцыі,
Просто ну все тут так можа памяняцца і просто трэба думаць Беларусь. Да, чым это адгукнецца по выніку? Ну да, это то, что і многія украінцы предъявлялі прэтэнзіі Зеленскому з нагоды его паводзінаў в овальным кабінеце, что ты думал про свой рейтинг, ці ты думал про тое, что для Украины важно. І как мне цікава, как такі есть публіцыст, всім добра вядома Бабченко, наколькі он там зараз я неяк за ім не сачыл, но тут как-то кудысьці трапілася, я клікнул, і там ён антитрампіст радыкальны. І як ён мацюкае Зеленского апошні там тыдзень-два, менавіта з этого пункту гледжання ты павінен пра дзяржаву думаць альбо пра свой акторскі рэйтынг, так сказаць. Так что тут рознае есть меркаванне на гэты конт, але ну мне здаецца все-таки не бачу такого. Ну я бы подумал першым выдаваць такія дастаткова рэзкія заявы, вось, і в этом сэнсе ну не сказал бы, что мне это так ну вельмі спадабалася. Добра, на завяршэнне давай можа быць да беларускай надзёншчыны. Вожык Патрыёт піша: а чым сведчыць апошнія рухі ў вертыкалі? Чарговая перастаноўка ложкаў ці адбываецца нейкая падрыхтоўка да наступных працэсаў? Ну я маю на увазе, маецца на увазе відаць ўсё ж таки фармаванне, умоўна кажучы, нова старога ўраду і удакладненне, якое напісаў глядач Максім: Крутой стаў віцэ-прэзідэнтам. Збываюцца прагнозы Чалага? Тут інша ёсць, тут Каранік, так сказаць, не толькі стаў віцэ-прэм'ерам, а людзі, сёння мы абмяркоўвалі там на Белсаце, людзі там в Гарадзенскай обласці устроілі там флэш-моб по яго нейкаму там развітанню урачыстаму. То, что как бы ранее... На кого что наш покинул, называется. Ранее не дозволялось, как-то у нас был один только политик, да, и любимый человек для всей краины. А тут какие-то люди кажут, что мы любим Караніка, и какой он хороший. Это как бы не помню за гэтые 30 гадоў, каб з нейкага чыноўніка пераводам его с одного на другую пасаду, каб дазвалялася выказваць публічнае ім захапленне. Так что тут можно канспіралогію будаваць, что можа уже Караніка не крутой. Может быть, наступныя полгады Чала нас будзе пераконваць, что Каранік церпь пераемнік. Стал крутым. Да, стал крутым в этом сенсе. Я просто злавіўся на тым, что ну сорамна нашим слухачам прызнацца, на самой справе не сорамна, что вот называюсь палітычным аналітыкам, але акрамя там 3, 5, 7 прозвішчаў, всех этих астатніх ну мы не ведаем. Спытаю у тебе нават днями по 5 разоў эфиры проводишь, ты дозовешь всех этих министров? Не назовешь. Вот. И не соромно признаться следом за тобой, да? Потому что сапраўды это не мае великого значения зараз. Потому что яны нічога не вырашаюць, яны нічога з сабой не уяўляюць. Не дае все указания кожнаму міністэрству. Ну ён дае агульную лінію, але яны в рамках там сваіх міністэрстваў штосьці вырашаюць, но просто наколькі гэта значна. Вот ты бы лепш зрабіл вот зараз перадачу, зноў пенсійны ўзрост збіраюцца падымаць на 2 гады. Это ж просто, вот это мы в Дубое, который у меня вчера был при всех этих... Мы не один раз обмярковывали гэтую тему с Ірынай Сидорской. Да. І яна выступае за тое, каб ўсё ж таки, ну і прычым і эканамісты таксама кажуць про тое, что іншага выйсця няма. Как бы мы там не крытыкавалі рэжым, але вось у гэтай сітуацыі, а паглядзі на Европу, які пенсійны ўзрост. Ну вот, але в Европе, в Беларусі там 65,6 мужчын і 78,79 жанчыны сярэдняя. Гэта іншае. Працягласць жыцця. То бок ты дажываеш да пенсіі і все. І дзяржава шчасліва. І дзяржава шчасліва, каб ты не забірал у яе гэтую пенсію, вось, паколькі ты свой выканал. Але цяпер жа яны прыдумалі, што это ввогуле прикольна, што можна, ну, зараз пенсію не браць, а браць праз некалькі гадоў, такі варыянт адкладзенай пенсіі. І праз некалькі гадоў там она будзе больш. Я паглядзел лічбы, там 5-7%, самы вялікі процент праз 5 гадоў твоя пенсія будзе на 12% большая. Тут два прикольных моманта. Па-першае, ці дажывеш праз 5 гадоў яшчэ пасля пенсіі, а по-другое, а все-таки вы так упэўнены, что рубель будзе стаять, что гэтые 12% ты атрымліваешь там, умоўно скажем, 700 рублёў зараз там пенсия, 600-700, а праз 5 гадоў ты будешь атрымліваць 800, а ці не будут эти 800 рублёў $100, а не 300, ну там не 300, 250, як зараз. Так что, ну не ведаю, хто паддасться на такую замануху, зараз пенсию не атрымліваць, а атрымліваць в іншым жыцці. Трошки уже пасля пенсійным.
Так, дзякуй вялікі. На жаль, трэба сыходзіць ужо нам з эфіра, нягледзячы на тое, што тут шмат, конечно, ёсць пытанняў і, можа быть, нават не згоды са спадаром Цыганковым. Напрыклад, пішуць пра тое, што спадар Цыганкоў, і вы думаеце пра Беларусь у сваіх разважаннях. Чым не згода? Ну, таму што вот трэба думаць Беларусь найперш лідарам нашых дэмакратычных сілаў. Можа быць, мы тут таксама нешта... Не мы, вы. Не так нешта сказалі тут з гэтага боку. Пытанні пра... У тебе алібі, да? Да, у мяне алібі. Пытанні пра Белсат мы закранаць сёння не будзем. А што там? Ну, што там? Ну, калі табе цікава, калі ласка, а што ведае Цыганкоў пра сыход працаўнікоў з Белсата? Нядаўна нехта ізноў сышоў, няўжо ідзе развал праекта? Вось так сышлі з Белсату. Ну, я ведаю тое, што і вы ведаеце з прэсы, маецца на ўвазе. Ну, да, некаторыя людзі сыходзяць, паколькі, ну, былі два гучных сыхода двух людзей, астатнія, ну, хтосьці там незадаволены гэтай, скажем, нестабільнасцю. Вось, ну, плюс ёсць таксама аб'ектыўная рэальнасць, которая ёсць в прэсе, што, ну, новы бюджэт, все-таки он будзе трошки менш, і, ну, Ковшык... Цяперашняя кіраўніца заяўляла, што скарачэнняў не будзе, вось, але, ну, все-таки некаторыя людзі, можа быць, лічаць, што гэта не настолькі цяпер надзейная сітуацыя і сыходзяць самі, перш чым, ну, нешта, так сказать, здарыцца. Так што, ну, такі працэс, ну, непрыемны, но ён не носіць все-таки масавага характара, все, што я могу сказаць. Ну, адзінае, што я хацеў бы звярнуць увагу на тое, што і тут адзначана, сышоў з Белсата. Не звальненні, не скарачэнні. Чалавек сам прымае рашэнне з той ці іншай нагоды сысці з Белсата, маючы, відаць, нейкія іншыя магчымасці, перспектыву ці яшчэ што. Я ведаю то, што Ковшык сама в соцсетках аб'яўляла, шукаюцца там вядучыя, ёсць некаторыя рэчы, дзе наадварот просяць людзей прыйсці і устраиваць конкурс там, так што вось менавіта пра нейкія звальненні размоў не ідзе. Ну так, таму я хацеў бы вот на гэту увагу звярнуць, таму што маем вельмі шмат журналістаў, якія з'ехалі вымушана з Беларусі, і ім, знаеце, вот как бы вот трэба таксама падумаць пра тое, як і што. Ці падтрымлівае Віталь заяву Ілона Маска пра неабходнасць закрыцця Радыё Свабода? Люди прикалываются. Конечно, подтрымливаю, уже не бачно по им, что ли? Нет, я просто, я не знаю, ці можно это говорить. Ну, ладно, посмеемся разом. Калі это была заява, да, ён там так написал, что трэба закрыть Радыё Свабода, паколькі там ніхто іх уже не слухае. Он, напэўна, думае, што дасюль людзі сядзяць з прымачом і слухаюць радыёхвалі. Он, напэўна, не зусім разумее, што такое Радыё Свабода. Он успрынял это слово радыё. А по-другое, ён сказал, ну, па-першае, іх ніхто не слухае, а по-другое, там адны левыя лібералы заселі, і таму, значыць, не трэба іх. Так я хотел кричать: товарищ Маск, произошла чудовищная ошибка. Я не лево-либерал. Я все жыццё наадварот, я з феміністкамі змагаюсь, мяне не трэба скарачаць, мяне трэба прызначыць кіраўніком абноўленай. Не трэба, але, ну, конечно, это был смешны твіт Маска, ну, але ситуация напружаная в этом сэнсе. Ніхто не ведае, чым скончацца все гэтыя жарты, і сапраўды внутри Радыё Свабода ідуць там розная інфармацыя пра тое, што можа адбыцца. В любом выпадку она, ну, внутренняя, она не самая там аптымістычная. Вось, ну, але что тут застаецца чакаць, што вырашыць. Ну, все-таки Радыё Свабода, што мысленне на десятигоддзі спрацуе на нашу карысць. Да, все-таки Радыё Свабода, ну, трэба сказаць, фінансаванне зацвярджаецца Кангрэсам США, это ніколі не было прерогатывай прэзідэнта, это вкладалася ў Кангрэс. Ну, а іншае скажу рэпліку, ну, это такія капеечныя суммы в параўнанні з тым, што там на одного Соловьева тратится Радыё Свабода, это, ну, просто, и это было бы вельмі, конечно, нават само пастаўленне пытання, гэта, ну, вельмі неразумная з моего пункту гледжання палітыка цяперашняй адміністрацыі. Ёсць, конечно, там жаданне скарачаць, но ёсць рэчы, которые трэба разумець, которые патрэбныя. Это мягкая сила, это палітыка, гэта павага да амерыканскага, да Вашынгтона з усіх бакоў. Я кажу не только про
Рада Свобода, а про тыя рэчы, которые там Маск спрабуе скарачаць. Он сам уже прызнае, што былі памылкі, што там скарацілі на эболу, нейкае выдаткаванне, сказал, что мы помылились, вернули. Ну, спадзяюся, тут не произойдет чудовищной ошибки. Ну да, шмат там, конечно, цікавага адбываецца ў тым сэнсе, што прымаюцца нейкія рашэнні, якія потым мільярднымі стратамі адбіваюцца на амерыканскіх кампаніях, там бюджэтах і ўсім астатнім. Таму будем сачыць. Есть же нематериальные речи еще, как имидж, как мягкая сила, что я сказал, как просто некая миссия, некая традыцыйная роля Америки. Згодны. А то прыйдзе таварыш там Маск з таварышам Байденам сюды, таварыш Сі на гэта месца. Яно ж свята месца пуста не бывае, і шо? Мы кажам пра вось мягкую сілу, якось дапамогай якой ўсё ж таки Амерыка прасоўвала свае інтарэсы па ўсім свеце і ва ўсіх сферах. Каштоўнасці, я б сказал. Да. Ну што ж, не здарма людзі, бачыце, задавалі Віталю пытанні і пра Белсат, і пра Свабоду, таму што ведаюць, што трэба глядзець Віталя як на Белсаце, яго праграма «Двубой», калі ласка, і студыя Белсат у нядзелю таксама глядзіце, чытайце, слухайце, глядзіце таксама яго на Радыё Свабода. Вось мы уже казалі про тое, што не далі як сёння выйшла у яго інтэрв'ю з амерыканістам Антоном Пеньковскім. Ну і безумоўна тэлеграм-канал Цыганкова, таксама подписывайтеся, не забывайцеся. Ну і YouTube канал Еўрарадыё. Тут ужо нагадваць смешна, але тым не менш хтосьці можа гэтага не зрабіў. Подписывайтеся, ставьте падабайкі і расшэрвайце. Таксама платформа стрымінгавая наша Беларусь Тумора. Усе наши стрымы ёсць там. Ну і калі ласка, калі ёсць у вас такая магчымасць, падтрымайце збор, які ладзяць беларусы Бельгіі. Наш выдатны Зміцер, які ўсё ж таки дапамагае і не адзін раз ладзіў такія зборы для каліноўцаў. Зараз да Дня волі таксама ладзіцца Міронам вось гэтая такі збор. Рэквізіты ёсць у нас. Калі ласка, далучайцеся, калі такая ёсць у вас магчымасць. Да сустрэчы. Жыве Беларусь.